свое лидерство захаваць да конца. 23-й Микита Навумов, 35-й Миколай Золотов и 77-й номер Кирилл Вергейчик. Гульня наша распачалася. Ваш комментатор Андрей Леня. Стартовый склад Могилевского Днепра. Брамнич. Глядим, что отбудется. В штрафную пляцоўку ляціць мяч Вядосаў. И Андрей Шарбаков на месцы. Не вельмі ён яшчэ быў гатовы гуляць на гэтым узроўні. Ну а зараз менавіта трэба даказваць, і можа быць прыйшоў яго зорны час. Ну пакуль што мы гэтага не назіраем. Скітаў гуляе з Ледесмам. Матвеенко зноў Скітаў. Не праходзіць перадача на Алексея Залескага. Яшчэ вуглавы. Зноў перадача пайшла на левы фланг, а там Артём Скітаў даволі рызыкоўна откидывал мяч в зоне. Давайте поглядим, чым скончыцца гэты момант. Спроба пробить, прыносіць карысць камандзе будзе яму цяжка. Матвеенко, глядзіце, на Пячэніна ці на Вергейчыка, незразумела. Все ж таки да Кірыла мяч трапляе у штрафной пляцоўцы, ён прастрэл і нікога не. Одну хвіліну дадае да асноўнага часу тайма Дмитрий Дмитриев. І, напэўна, другі тайм матча 10-го дуровской команды. Паўднёва-афрыканскі, калі быць дакладным, бразільскі дэсант у выглядзе, безумоўна, выступлення ў чэмпіянаце Беларусі, мінскім Дынамо. Яны былі у пачатку 2000-х. Удар Кирилла Вергейчика. Барсуков разворачивается, пробивая, и ляціць мяч у близкой адлегласці ад папярэчыны. Ну вось так. Лявіцкаму супраць Матвеенкі, бо той якраз таки можа прыдумаць нешта такое, што можа засмуціць футбалістаў з Магілёва, а зараз іх засмучае Кирилл. Выходит с брамы Шарбаков. Кики, вертая мяч на Лявіцкага. Удар Дзяніса. Накрывая Шарбаков. Радченко выконвае штрафны. Логач. Пераправляў ён мяч у бліжні вугал, але не патрапіў у стартавым складзе. І пакуль што вось падводзіць апошнім часам яго да выступлення ў старце. Ясінскі удар Адамавіча і цягне яго да ўяла. Про тое, што я сказаў, прагматыка на відавоку. Вергейчик атрымлівае мяч у штрафной, перайграў ён там апанента, прабівае ў бліжні, там пазмагацца з Золатавым за мяч Барсукоў. І такім чынам фіксуем перамогу віцебскай каманды. Я думаю, што ўжо за той час, які застаецца, нічога яны не здольны будуць зрабіць. Адамавіч зноў застаўляе ўступаць у гульню да ўяла. Яшчэ адзін момант.